У снежні мінулага года ў Брэсце бакі падпісалі пратакол аб намерах па ўсталяванні партнёрскіх адносін у эканоміцы, прамысловасці, сельскай гаспадарцы, адукацыі, турызме і іншых сферах. У складзе беларускай дэлегацыі кіраўнікі Брэста і Бярозаўскага района, свабоднай эканамічнай зоны, аддзялення беларускай гандлёва-прамысловай палаты, шэрагу прамысловых прадпрыемстваў і універсітэтаў вобласці. Сёння ў правінцыі Аньхой прайшоў бізнес-форум дзелавых колаў двух рэгіёнаў. Яго пленарная частка была прысвечана прэзентацыі Брэсцкай вобласці. Потым адбылася кантактна-кааперацыйная біржа, падчас якой прадстаўнікі беларускага і кітайскага бізнесу змаглі абмяняцца канкрэтнымі прапановамі аб супрацоўніцтве і заключыць дамоўленасці. У праграме візіту дэлегацыі Брэсцкай вобласці таксама наведванне прадпрыемстваў, сустрэчы з кіраўніцтвам правінцыі Аньхой і яе адміністрацыйнага цэнтра. Запланавана падпісанне пагадненняў аб супрацоўніцтве паміж Брэстам і Хэфэем, буйнейшым горадам правінцыі, а таксама паміж Бярозаўскім раёнам і горадам Бэнбу. Свае магчымасці ў экспарце адукацыйных паслуг у Кітаі прадставіць ВНУ Брэсцкага рэгіёна. Чакаецца, што падчас візіту будзе падпісаны дагавор аб супрацоўніцтве паміж Брэсцкай вобласцю і правінцыяй Аньхой.